Ад мемарыялу «Брэская крэпасць-герой» да помніку пагранічнікаў усіх пакаленняў у Пінску. Маршрут не выпадковы. Гэта не проста два буйных населеных пункта на карце краіны. Гэта адны з найвядомейшых беларускіх гарадоў баявой славы. Два прыклады агульнай чалавечай мужнасці і адданасці радзіме. Эстафета пойдет по местам боев 220-го пограничного полка, который воевал на территории после освобождения территории Белоруссии с различными бандами. Город Пинск является городом воинской славы. И наши воины, которые защищали Пинск, они внесли значительную лепту в нашу великую победу. Эстафетная група з ліку беларускіх пагранічнікаў за 2 дні паспела пераадолець больш за 1000 кіламетраў, наведаўшы пагранічныя заставы амаль кожнага раёна памежжа Брэшчыны. Іванаўская Махро, Кобрынскі Дзівін, Драгічынскія Горовицы и Сварынь, далей по 9 заставах Брестской погрангруппы. Мы планируем побывать в каждом подразделении, посетить каждую минную пограничную заставу, провести уроки мужества, возложить цветы к мемориальным памятникам, к подножию захоронений воинов-пограничников. Наступным, хто прыме эстафету перамогі, стане Гродзенская вобласць. Там урачыстасці пройдуць у Лідзе і Смаргоне. У Беларусі эстафета завершыцца 18 лютага на Віцебшчыне. У гэты дзень на стыку межаў 3 дзяржаў – Беларусі, Расіі і Латвіі адбудзецца перадача сімвалаў эстафеты ад пагранічных войскаў Беларусі пагранічнай службе Расіі. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзан, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».